Прывітанне, сябры, з вами Яніна і вы на канале Дзікае паляванне. І сёння мы працягнем распавядаць аб самым загадкавым падраздзяленні рэжыму Лукашенка – аператыўна-аналітычным цэнтры. Калі вы не глядзелі першы выпуск, я паўтару. Аператыўна-аналітычны цэнтр, скарошна ААЦ. Гэта структура, якая прабуе кантраляваць увесь інтэрнэт-трафік, які выходзіць з Беларусі. Менавіта яны адсочваюць віртуальныя сляды беларусаў, а таксама маюць права ў патрэбны момант адключаць інтэрнэт і мабільную сувязь. У мінулым выпуску я паказала асобы некалькіх з гэтых злачынцаў, і на сёння ў меня ў запасе для вас ёсць некалькі тварых гэтых зраднікаў. Але перад тым, як пачаць, я папрошу вас паставіць пад гэтым відэо падабайку, падпісацца на канал і напісаць некалькі слоў у каментарах, каб як мага больш людзей убачыла твары ворагаў беларускага народа. Таксама, калі вам падабаецца тое, што мы робім, вы можете дапамагчы нашай камандзе матэрыяльна. Спасылка для ахвяраванняў у апісанні. Цяпер пачынаем. Літаральна нядаўна стала вядома, што кампанія Белтэлекам закупляе абсталяванне для сачэння больш чым на $1 мільён. Пачатак закупкі дзіўным чынам супадае з новым указам Лукашэнкі. Зыходзячы з гэтага, рэжым збіраецца стварыць інфармацыйную сістэму электроннага ўзаемадзеяння са спецслужбамі, сістэму тэхнічных сродкаў для забеспячэння аператыўна-вышуковых мерапрыемстваў – САВМ. ААЦ і КДБ будуць складаць спісы пастаўшчыкоў паслуг электрасувязі і ўладальнікаў сайтаў, якія павінны далучыцца да сістэмы. Яны павінны там і зарэгістравацца на працягу месяца, а на працягу 3 месяцаў прадастаўяць спецслужбам, цытата, кругласутачны выдалены доступ да баз дадзеных аўтаматызаваных сістэм, якія змяшчаюць інфармацыю пра карыстальнікаў, аказаныя гэтым карыстальнікам паслугі электрасувязі, інтэрнэт-паслугі, а таксама паслуг, аказаных з выкарыстаннем інтэрнэт-рэсурсу і якія не з'яўляюцца паслугамі электрасувязі і інтэрнэт-паслугамі. Тых, хто не згодны, могуць заблакаваць па рашэнні ААЦ і КДБ. І што характэрна, гэтую прыладу арганізацыя павінна ўсталяваць за ўласны кошт. Пра гэта гаворыцца ва ўказе ў Лукашэнкі. Аператар электрасувязі ў адпаведнасці з планам за кошт уласных сродкаў і іншых крыніц, не забароненых заканадаўствам, ажыццяўляе набыццё, устаноўку, тэхнічнае абслугоўванне і рамонт САВМ. Іншага абсталявання, якое выкарыстоўваецца для забеспячэння ўзаемадзеяння з упаўнаважанымі органамі, упаўнаважанымі падраздзяленнямі і доступу гэтых органаў падраздзяленню да баз даных аўтаматызаваных сістэм аператараў электрасувязі за выключэннем аддаленых пунктаў кіравання САВМ. То бок зараз людзі будуць самі спецслужбам яшчэ і даплочваць, каб яны іх маніторылі. Давайце паглядзім у вочы тых, хто прывык сам цішком падглядваць за чужым жыццём. Галоўны спецыяліст ААЦ Рыбка Валерый Яўгеньевич, 1977 года нараджэння. Галоўны інспектар ААЦ Кушніроў Андрэй Ігорович, 1979 года нараджэння. Вядучы спецыяліст ААЦ Брылевіч Дмітрий Паўлович, 1987 года нараджэння. Опер упаўнаважаны ААЦ Загребальны Максим Александрович, 1975 года нараджэння. Спецыяліст ААЦ Дуброўскі Сергей Миколаевич, 1988 года нараджэння. Запомніце гэтыя твары і пры сустрэчы падзякуйце за тое, што прыватнае жыццё беларуса адной пстрычкай можа стаць здабыткам уладалюбівых ненармальных. Уладалюбівым прысвечана наша гісторыя. Адным з імператараў старажытнага Рыма быў Нерон. Спачатку ён паводзіў сябе даволі сціпла, але праз 5 гадоў свайго кіравання ён пачаў будаваць дэспатыю. Ён выпадкова забіў першую жонку і пакараў смерцю другую. Забіваў палітычных апанентаў і ўладкоўваў крывавыя разборкі з усімі, хто трапляўся пад руку. Да ўсяго гэтага загнаны імператар уладкоўваў неверагодныя оргіі з еўнухамі і наложніцамі. Аднак лёс яго быў незайздросны. Незадаволеныя яго эканамічнай палітыкай вайскоўцы паднялі мяцеж, і не засталося нікога, хто заступіўся бы за Нерона. Ён загадаў выкапаць сабе магілу і з дапамогай свайго служачага перарэзаў сабе горла, перад смерцю прагаварыўшы: які вялікі артыст гіне. Сябры, на сёння гэта ўсё. Дзякуй, што даглядзелі гэты ролік. З вами была Яніна і гэта Дзікае паляванне. Да новых хуткіх сустрэч. Жыве Беларусь!